Пачакайце, людзі, я толькі пераапрануся. Ты ўсё ж такі вар'ятка, Лёлька. Не чапай яе, яшчэ новы доўг. Двойка, доўг дачкі. А што? Я б таксама паехаў. Ніхто не забыты, нішто не забыта. Заробіш па шыі. Мам, дзе мой пояс, а? Мам! Мам, дзе мой пояс, а? Гэта недарэчна. Прайшло 10 год. Ён быў звычайным брыгадзірам на будоўлі. Няўжо ты думаеш, што хто-небудзь памятае аб ім? Калі загінуў твой бацька, там быў лес і палаткі, а цяпер горад. Пабудзем сёння разам. Заві сяброў, вып'ем чаю. Я спекла пірог, твой любімы. Мама, я ўсё роўна палячу. Але не сёння. У цябе быў такі дзень. Што я тут шукала? Пояс. Ён ляжыць на другой паліцы. Паслухай. Твой бацька быў такім жа, як усе. Паглядзім. Калі б ён не браў усё на сябе, усё было б інакш. Іду, іду, іду! Сядь. Ну, мам. Я сказала, сядь. Там у яго была другая жанчына. Ён пакінуў нас. Чаму ты мне ніколі пра гэта не гаварыла? Шкадавала цябе. Куды вы, куды, таварышы, ідзіце з поля. Оля! Скажы, любіш? Не цяпер. Грамадзянін, калі ласка, ідзіце з поля. Калі ласка, прашу. Добрай раніцы. Добры. Чаму ты не пытаешся, дзе я быў? Дзе ты быў, Андрэй? Я больш так не магу, Каця. Я спяшаюся, у мяне вельмі цяжкі дзень. Я больш так не магу. Котлеты ў халадзільніку. Пачакай. Чай гарачы на пліце. Дачакаліся. Раней толькі па начах лазілі, а цяпер сярод бела дня. І дзеўкі лазяць. Развітальная гастроль, мама Валя. Балаболка. Ганьба інтэрната. Ой! Абстрыгуць сёння твою чупрыну. Памыляецеся, мама Валя. Мяне ваенкамату капельмайстер прызначыў, а ім па уставу належыць прычоска а-ля Бітлз. Ап! Мяне няма ў кабінеце. Калі хочаце што-небудзь перадаць, кажыце. У вашым распараджэнні 3 минуты. Степан Игнатович, день добрый. Я Лёля Русанова. Вы помните? Лёля Русанова. Я приехала в ваш город и только теперь доведалась ваш телефон. Як мне вас убачить? Я нічога тут не ведаю. Я буду чакаць вас у 9 каля пошты. Раніцы. Добрай раніцы. Добрай Good morning. Степан Good morning. Игнатович, у нас все готово. Я вам прызначыў 9:00, не на хвіліну раней. Пачакайце. Містэр Дэвіс, please. Thank you. Take it easy. Just a minute. Сядайце одну хвіліну. Thank you. Роддом? Кавалеўскі. Як мая жонка? Ну і што, што быў? І не толькі што, а ўжо 25 минут назад. Без перамен. Ну, добра. Добра. What's the matter, Steve? У чым справа, Сціў? Апоўначы замежны спецыяліст містэр Дэвіс у нецвярозым стане вярнуўся з рэстарана да сябе ў нумар. Ён кінуў запаленую люльку на канапу, ў нумары пачаўся пажар. Пабудзіць містэра Дэвіса не ўдалося, давялося ламаць замок. Звяртаем увагу. Shall I Перакласці на translate it? англійскую? No, thanks. О, не. Mr. Davis, you're not a child. Містэр Дэвіс, вы не дзіця, а я не класная дама. But you. Але, Сціў, я меркаваў. Well, I thought. Зразумейце, Стив, это асабісты матыў. Come out here. I came here 12 years ago. Я прыехаў сюды 12 год назад. Тут быў лес і балоты. Я скончыў інстытут, атрымаў дыплом інжынера, але будаваў сваімі рукамі завод і гэты горад. Тут усё для мяне, калі хочаце, асабісты матыў. Тут ваш дом, жонка, baby. Я буду плаціць. Вы нічога не зразумелі, Майкл. Гадзіць у гэтым горадзе ўсё роўна, што нанесці знявагу мне. Вы самі капалі зямлю? Так. Чаму не расказалі аб гэтым, калі жылі ў нас, у Грынсбі? Вы не пыталіся? Степан Игнатович, заходзьце. Степан Игнатович, 9:00. Ні на мінуту пазней. Растлумачце містеру Дэвісу, як мы хочам паскорыць мантаж установкі. Mr. Davis, please. Our suggestion is Степан Игнатович, напоминаю, пасяджэнне бюро гаркома ў 12:30. Степан Игнатович, день добрый. Я Лёля Русанова. Вы помните? Лёля Русанова. Я приехала в ваш город и только теперь доведалась ваш телефон. Як мне вас убачыць? Я нічога тут не ведаю. Я буду чакаць вас у 9 каля пошты. No, містэр Кавалеўскі, Містэр Кавалеўскі, гэта немагчыма, я не магу мяняць праект фірмы. Я не есть рацыяналізатор. No. Добра, мы гэта зробім самі. А цяпер даруйце мне, Майкл. Асабісты матыў. Давай, давай, давай. Памалу, памалу, памалу! Товарищ Еронин. Кузьма Иванович. Трави! Пускай! Хлопчыкі! Галоўны едзе! Опускай! Здорово, Степа. С кем віншаваць? Сын, дочка, а? Яшчэ не ведаю. Чаму не далажылі, што секцыя сарвалася? Я чакаю адказу, Салавёў. Рашылі паправіць сваімі сіламі. Вось запрасілі таварыша Яроньку. Разлік вырабілі? Я. Сцёпа, нічога не здарылася. Секцыя легла мякка, нават не прагнулася. Добранькі. Добрэйшым за ўсіх хочаш быць? Тэхнік Салаўёў, на месяц пераводжу вас у такелажнікі. Людзей давяраць вам яшчэ рана. Крута бярэш. Нармальна бяру. Кузьма Іванавіч, а я цябе шукаў. Дачка Сяргея. Ну. Кузьма Иванович! Што? Прыходи! Лазню вашу курыць наважыліся! Не адсюль відаць! Бульдозер там печкам! Кузьма Іванавіч! Ты пачакай ты! Кузьма Іванавіч! Стой! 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 Прабач, Кузьма Іванавіч, нарад. Хто нарад даваў? Брыгадзір. А ну, дайдзі, бацька. Давай. Што давай, глушы! Ты ведаеш, што гэта такое? Гэта новосёл, усё роўна нічога не зразумееш. Я гэту лазню сам ставіў. Тут вакол лес стаяў, ясна? У ёй бадай уся будоўля мылася, ясна? Нічога не ясна. Таварыш галоўны інжынер. Што галоўны інжынер? Сцёпа, ты гэту лазню сам будаваў. Кажы, бурыць! Цяпер ва ўсіх гэтыя ванны ёсць. Добра, пакінь. Слухай. Што? Дачка Сяргея Русанава прыехала. Сустрэў? Не. Па запісу пазнаў. Паможыце, калі ласка. Хто, я? Так. Чаго? Зашпілі замок, заела. Ахвотна. Толькі глядзі, без усякіх. Ну, ясна. Усё? Угу. Дзякую. Эй! Эй! Сосиски, оладки, тхум-дульма, кава, чай. Усё роўна. Тады сосиски, масло, чай. А мне 150 і хутчэй. Міма, Віка. Толькі пасля 11. Закон. А по дружбе? Усё роўна міма. Джура, друг. У чалавека суд, у чалавека развод. Жыццё паламалася, мякка кажучы. Пераб'ешся. Джура, Чаго жаніўся? цябе не спытаў. Спытаў. Я сказаў, жаніся. Каб ты не ажаніўся, я б дзе ажаніўся. Вось развядуся, жаніся. Дурань. Адпачні. Адпачні. Аддай. Прывітанне, Бім! Добры дзень, Бом. Я толькі што прыехаў з Паўночнага полюса. Калі суд? Здароў. Здароў. У 18:30. Ну што ж, пойдзем служыць на пару халасцякам. Хоць на Паўночны полюс. У арміі інакш заспяваеце. Я служыў, я ведаю. Усім хлопцам пісьма, а табе адна туга. Ты вось хоць яе папрасі. Можа, яна пісаць будзе? Послухайте, вы будете мне писать в армию? Нет. Эх, как родная меня мать провожала. Э-ра-ра. А может, все-таки будете? Нет. Прым-пам-пам-пам, пару-рару-рам, пару-рай-рару-рай-рару-рам, Ріга, Лімітестрат-план. Я вас вельмі прашу. Калі мая размова не хутка, тады перанесіце мой тэлефон на хімкамбінаце. Добра. Калі ласка. Прабачце. Так, калі ласка. Скажыце, як мне праехаць на хімкамбінат? Любым аўтобусам. А гэта далёка? Не. Гэта кінатэатр «Заря», адзін прыпынак, Маладзёжная, школа, вуліца Сяргея Русанава. Як вы сказалі? Вуліца Сяргея Русанава. Лясная, яшчэ трошкі і хімкамбінат. Дзякую. Добры. Добры дзень. Чао. А, гэта ты? Салют. Каго-небудзь ведаеш з гэтых людзей? Усіх. Вось ён, Жданович. Андрей Миколаевич! День добрый! Добрый день. Да вас, товарищ! Проходите. Добрый день! Я дочка Сергея Русанова. Я дочка Сергея Русанова. Проходите. А что тут будет? Студентское кафе. Вы мастак? Да не. Гэта так, для души. Скажите, вы дружили с моим батьком? Ён мяне ад турмы ўратаваў. Малады быў, гарачы. А Сергей мне паверыў і вось сюды прывёз. А вы и маму мою ведали? Не. Чуў толькі, а вось вас бачыў. Маленькую, правда. Сергей вашу фотокарточку заўсёды з сабой носіў. Цікава. Як жа вы тут жылі? Вось тут мы пачыналі. А пасля гэтую палатку Сергею і Каце аддалі. Яны тут жылі. Хто? Хто тут жыў? Вы добрый человек. Хлусить не умеете. Дякую вам. Пачакайце. Катя моя жонка. Ужо 6 год. Люди, новые профессии, техника, найноўшыя тэхналогіі, поўнае бесперабойнае забеспячэнне сыравіны, павелічэнне магутнасці вытворчасці амаль удвая. Вось што азначае, таварышы, далучэнне нашага камбіната да нафтаперавыдоўчага завода. Фантастика. Цвярозы разлік. Клавдия Герасимовна, дазвольце курыць. Сил няма. Курыце. Таварышы члены бюро гаркома. Сягоння той, аб чым гаварыў Сцяпан Ігнатавіч, рэальнасць. Масква паведаміла, Дзяржплан у прынцыпе ухваліў наш праект аб далучэнні хімічнага камбіната да нафтаперапрацоўчага завода. І яшчэ адна навіна. Гэта датычыць вас і вас, таварышы дырэктары. Ёсць прапанова таварыша Лежаву і таварыша Балашова прызначыць намеснікамі будучага генеральнага дырэктара, захаваўшы ім іхнія дырэктарскія аклады, а гаспадаром усёй гэтай махіны, генеральным дырэктарам, нам прапаноўваюць прафесара Алексейчыка. Ну як? Аўтарытэт? Аўтарытэт. Сапраўдны вучоны. Значыцца, рашэнне прынята правільнае. Сумніваюся. Вы сур'ёзна? Зусім. Матывы? Алексейчык тэарэтык, выдатны тэарэтык. Але ён нашых мясцовых умоў не ведае, яму мінімум год трэба асвойвацца. А час не терпіць. Марталія. Ага, цалкам правільна. А ваша думка, таварыш Балашов? Озадачены. Ясно. Каго ж прапануеце вы, таварыш Кавалеўскі? Сябе. Ну-ка. И не боишься? Чего, например? Ну, скажем, обвиноватить у карьеризме. Глупство. Карьеризм — это, пробачьте, штосьці ад дэмагогіі. Карьеризм — это калі для сябе, а я для справы. Товарищ Ковалевский, добра. Допустим, Алексейчик не ведае нашых умоў. Але товарищ Балашов? Дзе товарищ Лежава? Яны ж тутэйшыя. Я дырэктараў не прызначаю. Я просто задаю сабе пытанне. Змагу я выцягнуць гэтую справу лепш за другога? І адказваю. Змагу. А калі з вамі не згадзяцца? Ну што ж, што б не здарылася, я ўсё роўна застануся тут. Мне іначай нельга. Вспомнил, вспомнил. Так зусім молодым инженером пришел до директора завода. Кажу, дай, дороги мне цех. По першим разряде поставлю. Дали? Дали. По карку. Иди. Гулять, дорогие, сказали. Выгнали. Ну, нарэшце, я тебя по всем городе шукаю. Да мяне нікога ніякіх званкоў. Ну, праходзь, сядай. Расказвай. Як жывеш, як маці? Замуж яна не выйшла? Не. Однолюбка. А я ж цябе вось такусенькую ведаў. Так, ляціць час. Шпарка жывём, азірнуцца няма калі. Відаць, не вельмі трэба было. Пазнаю русанаўскі характар. У бацьку. У маму. Надя на мяне крыўдуе. Яна ні на кого не крыўдуе. Степан Игнатович, на шостае некіруемае. Слухай. Степан Игнатович, дазвольце выхлоп. Подадите докладную. Завтра прочитаете у загаде вымову вам и старшему технологу. Ободву минус 50% премиальных. Пойдут на оплату штрафа охове природы. Выхлоп дозволяю. Дякую. Пробач справы. Ты ела? Ела. Гэта Катя Серада? Яна. А дзе ж бацька? Ён нас сфотографаваў. Не палохайся, вайны няма. І часто гэта ў вас? Не, але бывае. Хімія. Степан Игнатович. Толькі шчыра. Як гэта ўсё здарылася? Што? У таты і Каці. Навошта гэта табе? Хачу ведаць, якім быў мой тата. Значыцца так. Пасля інстытута Сергея пакінулі ў аспірантуры. Была ўжо і тэма, і акадэмік, кіраўнік. А ён у адзін дзень кінуў усё, сказаў: прапаную, хлопцы, сябе ў брыгадзіры, і паехаў сюды. І знайшоў тут гэтую? Гэта ўжо жаночы спосаб мыслення. Калі патрабуеш шчырасці, умей слухаць. Ён знайшоў тут сябе, і ў цябе няма ніякага права яго судзіць. Толькі таму, што ён мой бацька? Не. Таму, што ён мой друг. Зрэшты, калі хочаш, я быў супраць тады. Нават пасварыўся з Сергеем. Аказалася, на ўсё жыццё. Гэта ўсё? Бацька б табе расказаў больш. Я хачу бачыць Кацю Сераду. Спяваць умееш? Не спрабаваў. Навучышся. А Лёня ў Сольцу здорово умел. Ну, далей рабі сам. Управішся. Кацярына Сяргееўна! О, Лёхін успамін. Чаго прыйшоў? Ой. Развітваюся з памятнымі мясцінамі. Лёля. А вось. Добрый день. Дзень добры. Я Вольга Русанова. Мне трэба пагаварыць з вамі. Усоль, то пабудзь за мяне. Здароў. Прывітанне. Нейлончык, Ага. Францыя. 18 рэ аддаў. Здымі. Чаму? Установку ўзарвеш. Сінтэтыка, трэ не можа. Заіскрыць, а тут хімія, цяміць трэба. Волечка. Волечка. Ой, як жа падобна. Вочы ў цябе бацькавы. Мяне зовут Лёля. Бацька цябе Волечкай зваў. Ну вось і ўсё. Дзякуй. Куды ты, дзяўчынка? Не трэба мяне так называць. Здароў. Добры дзень. Ты чаго тут? Кацю чакаю. У яе цяпер дачка Сяргея. Спазніўся, значыцца. Паедзеш? Не склеілася, рві, і табе будзе лягчэй, і ёй. Як у цябе ўсё проста. А навошта ускладняць? Ты парваў? У мяне сям'я. А ў мяне? Табе відней. Вольга! Вольга, сядай. Як прагулялася? Вольга, апрытомней. Сцяпан Ігнатавіч, як загінуў тата? Мяне тут не было ў той дзень, я табе казаў. Мы пасварыліся з Сяргеем. Я паехаў адсюль. Думаў, назаўсёды. Для сябе? Для сяброў? Для нахабнікаў. Адно ў цябе шура ў галаве. А ў цябе другое, можа, ты замуж не хочаш? Хачу. Гэта ты аб гэтым не думаеш. Ты з Юрыем даўно пазнаёмілася? Сягоння. А ён табе падабаецца? Смешна. Ты толькі нічога не думай, ён мне як брат. Да я нічога не думаю. Ён эфектных любіць. Ну что вы, ну, нормальная прическа. Ого. Прашу знаёміцца. Ты дачка Сергея Русанова? Проста Лёля. Соловьев. Техник. Андрей. Техник-землекоп. Джон. Таварышы, увага! Увага! Прэс-канферэнцыю з дачкой героя буду весці я. Навошта? Не хвалюйся, жартуюць. Прашу задаваць пытанні. Слова землякопам. Я як экскаватаршчык цікаўлюся, ці праўда, што Рузанаў пабіўся аб заклад і зняў каўшом у кавалерскую шапку? Яслі нумар 3 пытаюцца. Расскажите что-нибудь героичное. Увага! Цішыня! Прашу. Што ж ты? Ну, гавары. Аб чым? Ты ж дачка. А можа, яна і не дачка зусім? Тихо! А калі сур'ёзна? Для нас Сергей Русанаў гэта многа. Мы аб ім з піянерскіх збораў чулі. Раскажы нам, што помніш? Нічога. Нічога не помню. Пакрыўдзілася. Ты сама добрую жанчыну пакрыўдзіла. Перастань. Чуеш? Я помню тату вашего у холодной куртцы с чемоданом. Узял меня на руки, а мама закричала: отойди, дитя, застудишь. Успокойся. Я не виновата, что ты ведаешь больше про своего батьку, чем я про своего. Просто тебе пошанцевал. Вядома. Не ведаеш, наогул шанцуе. Ой, векі пацяклі. Чисто. Маляваць не трэба. Цяпер усе малююць. А табе не трэба. Я табе яго памыю. А што тут будзе? Парк? Могілкі. У нас жа ў горадзе яшчэ ніхто не паміраў. А ў твайго бацькі няма магілы. Ты только не поддавайся, не поддавайся. У сям'і павінна быць гармонія. Так. І гараж. Дзень добры. Добры дзень. Ты да мяне? Не. На суд. Таварыш Серада, ну што ж вы? Вас чакаем. Развядзенцы, заходзьце. Неўзабаве пасля пачатку сумеснага жыцця высветлілася поўная неадпаведнасць нашых характараў і поглядаў на жыццё, якая пазней прывяла да далейшага немагчымага сумеснага пражывання. Вось ужо месяц, як мы паасобна вядзём гаспадарку. Якую гаспадарку? Ну гэта. Каструлі. Во. Каструлі. Яшчэ гэты, як яго, пыласос. А любоў? Яе раздзялілі. Цябе хто вучыў гэтую паперку пісаць? Адвакат. А ты сам? А што я сам? Я кожны дзень да дзяўчат бегаю ў інтэрнат. Па 3 гадзіны. Шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. Ну? Во! Я з ёй жаніўся! Я не з імі жаніўся! Ціха, ціха, то папрашу з залі. Пачакай, Рыгор Іванович. Чаму ж вы мне адвод са склада суда не заявілі? Я ж на вашым вяселлі гуляла. Горка крычала. І ты, Наташа, яго цалавала. Любіла. Любіла? І я любіла. Была адна. І вось знайшоўся чалавек, які сказаў мне: жыццё у табе і шчасце таксама ў табе. Ты патрэбна ўсім, і ўсе патрэбны табе. Няма вакол ні нікчэмнай дробязнасці, ні звядзення рахункаў і жалю. Жалю таксама няма. Ёсць двое роўных. І калі хоць раз, хоць адзін з іх не паверыць другому, усё. Ну што ж, будзем судзіць любоў. Будзем судзіць першы пацалунак, боль, чаканні, сустрэчы, страты. Гэта будзем судзіць. Па якім законе? У мяне быў дзень нараджэння. Дык бацька ваш мне альбом падарыў і каляровыя алоўкі. Кажа, ну, за акадэмію мастацтваў не ручаюся, а тое, што ў гэтым горадзе ты будзеш Першым мастаком, гэта факт. Андрэй Мікалаевіч, чаму мой бацька палюбіў Кацю? З вамі можна быць шчырым? Павінны. Ён быў адзінокі. Душэўна. Ведаеш, бывае так, што і тысяча сяброў не дапамогуць. А з тваёй маці яны разышліся даўно. Душэўна. Яна не разумела яго. А Каця? Кожны рух. Дапамагчы? Я пойду, Катя. Зусім. Ты ніколі не любила меня. Не-не, я не ревную. Я любіў цябе тады, калі ён быў жывы і не ревноваў. Просто я зразумеў, ты выбрала лепшага. Але больш я не магу. Я хацеў, каб у мяне таксама была сям'я. А сёння ўсё сабралася і я ніколі не быў патрэбны табе. Даруй мне, Андрей. Спать. Трымай руку, Михаил. Спать, адпачываць. Так. И на боковую. Так. Узялі. Оп! Трымай яго. Раз, два, три, четыре, пять. Мы идем адпачываць. Адпачываць. Роддом? Ура! Ура! Прабачце. Мужчына, у чым справа? Мы едем в роддом! Не перашкаджайце тату. Ура! Ура! Мы едем в роддом! Ура, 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 ура! Перастаньце, хлопчыкі. Сцяпан Ігнатавіч, вось вы казалі, што нават пасварыліся з маім татам, паехалі адсюль. Тады. Думалі, назаўсёды. Это что такое? Это что такое? Вы будете адпачываць? Вы будете адпачываць? А, пачакайце. Мужчины, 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 что вы вырабляеце? Кто будет адпачываць? Здаецеся, здаецеся, здаецеся. Алло? Минск заказывали? Так. Говорите. Гэта мяне. Мама! Дзе ты? Мама, я, напэўна, сёння не прыеду. Чаму? Што-небудзь здарылася? Алло, чаму ты маўчыш? Ты сустрэла каго-небудзь? Так. Каго? Сяброў таты. Каго менавіта? Лёля, ты мяне чуеш? Каго ты сустрэла? Алло! Алло! Дзень добры, Надзея. Гэта я, Сцяпан. Ты чуеш мяне? Хіба ты яшчэ там? Мы ўсе тут. Дзякуй, што дачку прыслала. Ну, як яна там? Як усе. Уходит отделение на зимние учения, но в каждом гарнизоне случается весна. И если на досуге нам вспомнятся подруги, за это не взыщи, товарищ старшина. Эх, левой, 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 за это не взыщи, товарищ старшина. Солдат свое отслужит, солдат свое отходит, и долг перед народом он выполнит сполна. А если нас уволят и с музыкой проводят, за это не взыщи, товарищ старшина. Эх, левой, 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 за это не взыщи, товарищ старшина. Солдат у нас повсюду считается примером, и служба рядового почетна и славна. А если постараюсь и стану офицером, за это не взыщи, товарищ старшина. Эх, левой, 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 за это не взыщи, товарищ старшина. Эй! Ну як? Без змен. Здорово. А где Катя? Ты ж казав, рви. Ты серьезно? А ты что, жартовал? Вось расстаемся, Леночка. Колькі год разам расстаемся. Ну, як ты там будешь без мяне? Тут я табе і кашулі памыю. Лиз, там же форма. Реально солдатская есть. Ты пиши частей, а яны просто все описывать будут. Як на установцы ваши, І пра хлопцаў. Ну, хочаш, кожны дзень пісаць буду. Гэта ўжо залішне. Лёля! Лёля! Волечка. Дзень добры, любая. Дзень добры, Волечка. Дзень добры. Валя, вось яна якая. Яронька я. Бацькаў друг. Як жа вы мяне пазналі? Сэрцам, Волечка. Каб свой свайго не пазнаў, Валя, а? Прабачце. Сцяпан Ігнатавіч, размова ёсць. Сядайце, хлопцы, сакрэтаў няма. І ў нас таксама. Дэлегацыя калегіі адвакатаў? Не, нам служыць лягчэй будзе, калі будзем ведаць, што Васька Салав'ёў тут, у парадку. Ён жа хлопец які. Нельга ж так добрага чалавека. Сцяпан Ігнатавіч, вярніце яго ў тэхнікі. Не магу, хлопцы. Все. Ваш просьба. Народ просит. Так. Один дядя Ковалевский выходит не в ногу. Вось яна без бацькі выросла. А ўсё таму, што 10 год назад один малады і добры не разлічыў тос. Не замацаваў як след. І бацька яе на смерць пайшоў, каб ратаваць людзей. Той малады і добры зараз чай п'е. З жонкай гаворыць. Идите, служите спокойно. Соловьев ваш не пропаде. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех давних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем. Вось гэтае месца. Моста тады гэтага не было, а быў часовы, пантонны. Пераправа ішла як у вайну. Дождж, ветер, хвалі. І мы што салдаты. І ноччу, у самы затор, на пераправе лопнуў трос. Яшчэ трошкі і страшна было падумаць, што б тады было. Твой бацька першы кінуўся ў ваду, пантоны мацаваць. Ну, а за ім усе астатнія. Калі ўсё абышлося, глянулі, а Сергея ўжо няма. 3 дні ў рацэ яго шукалі. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Родненький ты мой! Родненький ты мой! Ты ведаеш, як я тебя люблю? Ведаеш, як я тебя люблю, ведаеш? Ну, тихо. Божечка, Витечка, все неправда, Витечка! Ты даруй мне. За суд даруй. Да забудь ты об ним. Я ж назаўсёды з тобой, чуеш? Назаўсёды, Витька. От ліха на яго. Перапрануцца не паспеў. Бывай! Бывай, Ольга Сергеевна. Ой, девчатки, ой, родненькие. Поехали. Ён вернется. Отслужит и вернется домой. А где его дом? Ён же детдомовский. Як? Ни батьки, ни мати. Ён мне правда, як брат. У дзедоме заўжды заступаўся. Был я и нет, был я и нет, там, где сейчас гранит, в здешнем краю легкий мой след память земли хранит. Это бывает те, что идут за нами. Улицы, улицы называют нашими именами. Ты не жалей, ты не жалей, я догорел дотла, чтобы тебе стало теплей от моего тепла. Это бывает те, что идут за нами. Улицы, улицы называют нашими именами. Дзякую вам. Далей я сама. Тысячу раз наши сгорят сердца, и тысячу раз вспомнят о нас улицы без конца.